Поздняя восень. За вакном цёмна і холадна, а ў хляве было светла і цёпла. Усе каровы стаялі ў сваіх стойлах. Толькі мама Му выйшла ў праход. Яна ўстала на заднія ногі, потым стала на адну нагу і павярнулася, заспявала і стала танцаваць. Мама Му не чула, што крумкач прыляцеў і стаў стукаць у вакно. Пачуўшы стук, яна перастала танцаваць і расчыніла вакно. Прывітанне, крумкач, рада цябе бачыць. Прывітанне, мама Му. Што тут у вас? Зараз я буду танцаваць, танцаваць балет. А што гэта ў цябе на нагах? Бінты? Ты захварэла, так? Гэта ж мае балетныя туфелькі, крумкач. Кар, балетныя туфлі. Зараз, цяпер ты ўсё ўбачыш. Крумкач усё яшчэ хаваўся за слупам. Ну выходзь жа, я тут. Цяпер я буду танцаваць для цябе, танцаваць балет. Спыніся, устань на чатыры нагі. Не смей танцаваць на дыбачках. Няўжо гэта не сон? Я бачу карову ў балетных туфлях. Кар, у мяне зараз адымуцца крылы. Зараз. Зараз? Зараз. Ой! Мама Му сядзела з выцягнутымі нагамі і цяжка дыхала. Больш я не буду танцаваць на дыбачках. Крумкач, я ж звалілася. Яшчэ б, мама Му, ты б не звалілася. Карова, танцуюча на дыбачках. Але ж ты, мама Му, магла б сама сцяміць, чым скончыцца справа. Му, му, недзе ў мяне баліць, крумкач. Вядома, будзе балюча дзе-нідзе. Кар. Карова, танцуючая на дыбачках, абавязкова зваліцца. І тое месца, на якое яна ўпадзе, будзе хварэць так, што толькі трымайся. Падзьмухай мне, крумкач. Ніколі. Сама сабе пафукай. Мама Му павярнула галаву і злёгку падзьмухала. Ну чаму ты, мама Му, не стаіш у стойле, не жуеш жуйку, як усе нармальныя каровы? Стаю, крумкач, іншы раз, але не ўвесь час. Мне занадта сумна. А балетныя туфлі, мама Му, на карове? Крумкач, але мне так спадабалася танцаваць. Калі навучышся танцаваць, то проста немагчыма спыніцца. Зараз жа здымі, раптам хто-небудзь убачыць. Ах, гаспадыніна дачка была тут. На ёй былі балетныя туфлі і сукенка з бліскаўкамі. У хляве? Так, ёй жа падабаюцца балетныя туфлі і сукенка ў бліскаўках. Ёй падабаецца, што яна ў іх такая прыгожая. Але ж гэта кароўнік. Яна танцавала для нас, і гэта было самае прыгожае, што я толькі бачыла. Ну паглядзі ж ты на падлогу. І што стала з балетнымі туфлямі? Але і ты таксама падумай, крумкач, хіба кожны раз у кароўніку паказваюць такую прыгажосць? Але ж, мама Му, ты ж карова. Чаму гэта раптам табе прыйшло ў галаву танцаваць? Яна стаяла вось тут, у сваёй выдатнай балетнай сукенцы і глядзела ў акно. Вось мне б ніколі не прыйшло ў галаву танцаваць, тым больш у хляве. Глядзі, крумкач, звонку цёмна, а ў хляве светла. І калі глядзець вонкі, то бачыш у акне самого сябе. Як гэта сябе? Акно як быццам люстэрка, вот і бачыш сабе самого. Няўжо гэта? Так, яна ж сябе ўбачыла. Яна стаяла і любавалася на сябе. І тут яна сказала: Прывітанне, крумкач! Ах, што за хараство, сказала яна. Так гэта я! І тут яна ўбачыла свае ногі, і тады яна сказала: Мае стройныя ножкі, Як танчаць мае стройныя ножкі. Мае стройныя ножкі. І яна стала танчыць. Вось і я танцую. Крумкач, му, крумкач, да чаго ж гэта прыгожа? Лямпа асвятляе мяне. Мае прыгожыя пёры блішчаць выдатна. Па-сапраўднаму пышна. Крумкач пакруціўся ў паветры, потым вырашыў, што натанцаваўся, і спыніўся перад мамай Му. Му, брава, крумкач, брава, ты жа танцаваў. Дапамажыце. Гэта, Я танцаваў. гэта было вельмі, вельмі прыгожа, крумкач. Я танцаваў балет. У хляве? Я спадзяюся, мяне ніхто не бачыў? Як ніхто? А як жа я? Я жа цябе бачыла. Гэта было так прыгожа. Але ж я крумкач. Крумкач не можа танцаваць балет у кароўніках. Не, ніколі. Толькі не балет. Крумкач, але ж ты так прыгожа танцаваў. Давай патанцуем яшчэ разок, разам. Хочаш? Хачу танцаваць яшчэ раз? Калі я чагосьці вельмі не хачу, дык гэта менавіта танцаваць балет яшчэ раз. У хляве, з каровай, якая прыбралася ў балетныя туфлі. Ну, крумкач, шкада, так было б весела разам танцаваць на дыбачках. Ды хадзі, калі ласка, на сваіх дыбачках. У мяне няма часу, мне пора дамоў. Мама Му адкрыла в акно, і ў яго вылецеў крумкач і паляцеў у свой варонін лес. Яна стаяла цяпер на задніх нагах, потым паднялася на адной назе, стала круціцца і спяваць. Гэта яна танцавала балет.